Я разумею, я культурны інтэлігентны чалавек, але я не магу не хіхікнуць. Калі я чытаю, дастаць там меч з похваў. Гэта пачынаецца нібыта беларускі эратычны раман. Запомнил я дурницы, читаю книжки, как мне спится. Сядете хутараться их, как ведал Беларусь весь мир. Умовный я, такие ты, как я. Умовный я, такие ты, такие. Вітанкі, я Кірыл. Я Наста. І гэта культурна-забаўляльны падкаст «Умоўныя», на працягу якога мы традыцыйна распавядаем вам пра жыццё і творчасць беларускіх літаратараў і літаратарак, ды ўзнімаем розныя сацыяльныя пытанні, аб якіх прачыталі. І сёння, нарэшце, мы пераходзім да сучаснікаў. Сучасніц. Жанчына, працавітасці і таленту якой можа пазайздросціць кожны. Стваральніца беларускага гістарычнага фэнтэзі, шматлікіх дакументальных твораў, а таксама кранальных дзіцячых кніжак. Людміла Рублеўская. Таксама пагаворым, што такое валодаць беларускай на ўзроўні C1. Я пра такое не ведаю. І як бы выглядаў IELTS па-беларуску? Ну і перад пачаткам хацім нагадаць, што мы маем соцсеткі. Instagram, YouTube, TikTok — усё лёгка шукаецца па слову «умоўнае». Падпісвайце, ставце падабайкі, пакідайце каментары. Дзяліцеся нашымі выпускамі са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа нам прасоўваць беларускую культуру ў масы. І рабіць годных літаратараў і літаратарак больш вядомымі. Людміла Рублеўская. Шчыра кажучы, дастаткова вядомае імя ў беларускай прасторы. Так. Не толькі з-за таленту, які вялікі, а яшчэ з-за працавітасці. То есть там такая колькасць кніг, я прачытаў, я такі: жанчына, вы спіце? У вас яшчэ двое дзяцей. Вы калі? Вы як? А як ты ўпершыню даведаўся пра яе? Я даведаўся пра яе ў 11 класе. Гэта было яшчэ ў ліцэі БДУ. Настаўніца па беларускай літаратуры выдала класны спіс нібыта на лета. На апошняе лета 11 класа. Як романтычна. Апошняе свабоднае лета ў жыцці падлетка. Ну, дарэчы, гэта было самае жудаснае лета, гэта ж лета экзаменаў. Ну, у сэнсе лета з 10 па... Не, з 11 па вось А навошта тады ўжо... Я так успрымаю гэта лета. І нам далі вось такі вось спіс на лета, дзе была якраз Людміла Рублеўская з яе гульнёй у Альбрутэне. Я пачаў яе чытаць, і я не дачытаў, я не зразумеў, мне было гадоў 17-18, і я не тое, каб быў гатовы да, можа, і ўзроўню мовы, можа, і той думкі, якая была тады ўкладзена, можа, таго часу, аб якім распавядаў твор. І таму гэта было як першае спатканне, калі вы яшчэ не тое, каб дараслі, каб быць разам. Вось. Яна, можа, і дарасла, а ты такі: цюбік, хай. Калі я дакладна памятаю, гэта ж пра сталінскія часы, так? Пра 30-е гады, так. Класнае першае спатканне пра сталінскія рэпрэсіі, табе 18 гадоў, усё жыццё наперадзе, у цябе яшчэ такія ружовыя акуляры, і на табе. Там ёсць фэнтэзійная частка, там тое, што... Ну, мы не будзем абмяркоўваць сёння гэты твор, поэтому краткі лайнап. Там 5 чалавек з сучаснасці, яны якімсьці чынам перанесліся ў 30-е гады і скралі чувака з 30-х гадоў у сучаснасць. Я нават не разумею, хто больш Але зараз я магу сказаць, што гэта проста было маім першым вось такім вот спатканнем, на якое я прыйшоў як цюбік, а да мяне прыйшлі... Сур'ёзная цёця да цябе прыйшла і сказала: хлопчык, прынясі мне тут. Выпіць, мы дома сядзім. А ты як даведалася? Я даведалася не так даўно, годзе у прыкладна 19-20, калі я пабачыла трэйлер на яе фільм «Авантуры Франціша Вырвіча». Так, я пабачыла гэты трэйлер, што вось штосьці беларускае выходзіць у хуткім часе. Я такая: вау, класны, і трэйлер мне спадабаўся. І я зацікавілася, што гэта, хто напісаў гэты твор, па якому знялі фільм. Ну і вось так я дазналася, што вось ёсць такая жанчына Людміла Рублеўская, што ў яе дастаткова шмат кніг. Людміла Рублеўская, хто яна такая, калі коратка? Увогуле, гэта беларуская паэтэса, празаік, літаратурны крытык, журналістка. Так? Так. Ёсць два тыпы людзей. Гэта першыя, якія прыдумваюць сабе вось гэтыя рэгаліі, калі яны прыходзяць у студыі якогасьці тэлевізіоннага праекта, яны такія:
Я коуч, астролог, таргетолог, гастраэнтеролог, Ведучы. ведучы гэтага праекту. А другія людзі гэта якія многа робяць і пра іх штосьці кажуць, і яны такія так, так, Ну, я просто пісьменніца. Так, я просто пісьменніца, так. Мне падаецца, вось Рублёўская з другой групы, таму яна дужа многа робіць. Яна напісала столькі, я такой, Мгм. гэта ж сколькі букв вытрачана. Но не ўпустую. Сучаснікі адрозніваюцца ад класічных пісьменнікаў тым, што ведаем пра іх мы нашмат менш. Чамусьці, хаця такое стагоддзе і нібыта звесткі павінны быць адусюль проста, а іх проста рэшткі, і трэба рэальна урваць проста з розных інтэрв'ю, аўтабіяграфій. Урвала. Урвала біяграфію. Людміла нарадзілася 5 ліпеня 1965 года ў Менску ў сям'і служачых. Яна рак. Па сонейку яна рак. Так. То бок дастаткова хатні чалавек. Так, яна хатняя, яна таксама стрыманая, сарамлівая. Разважанне ракаў у сонейкі вельмі залежыць ад настрою. І таксама яны дужа мастацкія такія людзі. Сярод ракаў дужа многа таленавітых людзей. Яны могуць перадаць вось гэтыя свае пачуцці праз там пэндзель, словы, альбо вось спевы. Штосьці такое. Што і робіць Рублёўская, перадаючы гэта ўсё праз кнігі. І не толькі кнігі. Пра сваю публіцыстычную дзейнасць. Угу. Ну і ў сваёй аўтабіяграфіі Людміла напісала, што магла б нарадзіцца ў Егіпце, бо яе бацьку, калі яе маці была цяжарная, запрашалі ў Егіпет на будаўніцтва асуанскай плаціны. Бацька быў інжынерам. Чаму он едзе ў Егіпет, а не я? У той адрэзак часу Савецкі Саюз моцна сябраваў з Егіптам. Вось, маці не захацела ехаць, а... Прамяняць свіслач на Ніл? Ну што за дурная думка? Вось, а бацька не хацеў ехаць без маці. Так у Егіпет ніхто і не паехаў. Бацькі ў хуткім часе пасля нараджэння Людмілы развяліся, і яе тата пераехаў кудысьці ў Мардовію ствараць трэцюю сям'ю. Аказваецца, у яго яшчэ была першая. Мне падабаецца, як ты сама здзівілася. Ну, верагодна, у яго была яшчэ першая. З'явіўся бацька толькі на 16годдзі Людмілы, штосьці падараваў, паразмаўляў з дачкой і знік з яе жыцця ўжо назаўсёды. Людмілу выхоўвалі маці і бабуля. Маці, Галіна Михайловна, яна працавала медсестрой у дзіцячым садку, хаця ў свой час яна скончыла журфак. Пасля непрыемнай сітуацыі з забаронай дыплому на журналісцкую працу яе так і не ўзялі. У чым там была сітуацыя? Яна для дыпломнай працы абрала тэмай творчасць Даніэля Сіняўскага, надзвычай папулярных тады журналістаў. Яны пісалі рэпартажы пра землятрус у Ташкенце, такія дужа кранальныя рэпартажы. Ну і трэба ж ім было выявіцца злоснымі дысідэнтамі якраз перад тым, як маці Людмілы надышоў час абараняць сваю працу. А яна апісала іх у добрых фарбах, верагодна, і калі яна выйшла гэта ўсё абараняць, ёй сказалі, гэта, канешне, добра, але яны ўжо не зналі. Дысідэнты, так. Канешне ж, Галіне Михайловне параілі змяніць тэму, але часу перапісваць цэлы дыплом ўжо не было. Ну да, чату GPT не было, так. Всё зноў. Ну, дыплом яна неяк абараніла, яго залічылі, але вось сваю далейшую журналісцкую працу яна не працягнула. Не склалася ў яе журналісцкая праца, так. Чытаць Людміла навучылася ў 3 гады і пачала чытаць усё запар. У 10 гадоў яе любімай кнігай стала Джейн Эйр Шарлоты Бронtë. Маці тады за дачкой запісвала ўсе яе вершы, якія яна пачала складаць таксама, пакуль сама дзяўчына яшчэ не ўмела пісаць. І пасля таго, як навучылася, ўжо свае агульныя шыткі запаўняла самастойна. Калі шытак запомніўся цалкам, Людміла пачала складаць, як яна сама лічыла, ўжо больш сапраўдныя вершы, больш такія не дзіцячыя, і ўсе мінулыя дзіцячыя, гэты першы свой жоўты шытак яна проста спаліла, таму што ёй было сорамна. Нібыта яна там пісала такія дзіцячыя рэчы. Калі не будзе ідэальна, не будзе зусім. Гэта нібыта вось гэтай Меркурый у льве.
Калі не ідэальна, я вам гэта не пакажу. Аднойчы маці Людмілы пазнаёмілася з жанчынай, якая загадвала масоўкай на кінастудыі «Беларусьфільм». І так у жыццё Людмілы ўварвалася кіно. І пра гэта, дарэчы, яна напісала ў апавяданні «Масоўка». Плацілі тады не шмат, але лішніх грошай не бывае. Сваякоў Людмілы, яе стрыечную бабулю Волю, маці і яе саму можна пабачыць то там, то сям у кадрах старых фільмаў. Я таксама моя першая праца была ў масоўкі у якімсьці фільме. Не памятаю якім, дарэчы, но я таксама мяне можна дзесьці знайсці. Твой зорачны шлях пачаўся нашмат раней. У гадоў 11. Ну, Воу! 12. Я быў таксама ў масоўкі і, верагодна, таксама «Беларусьфільма». Сваю раённую школу рабочага гета ля завода ацяпляльнага абсталявання, як яе тады называлі, Людміла не любіла, бо ад дыму з труб там заўсёды быў цёмны снег, такі шэры снег. І вось ад гэтага дыму завода, ад звонкіх чытанняў вершаў на школьных імпрэзах у Людмілы з'явіўся ларынгіт. Ось такое асяроддзе не дуже добра паўплывала на яе здароўе. Цікавыя пераходы. Такая, так, у нас ёсць дым, у нас ёсць імпрэзы. У яе будзе ларынгіт. Ведаеш, ты як маці такая, у цябе твои каменні ў почках за твайго камп'ютера. Вось не сядзеў бы за камп'ютарам, вось не было б. І вось так же вот, ларынгіт. Ну, яна сама так сцвярджала, што такое асяроддзе было. Шмат выступала на імпрэзах школьных, такі гэты звонкі голас. Карацей, дышыце дыяфрагмай, девочки, а не вось гэтай на связачках. Тогда Не маткай, а дыяфрагмай. І ў 5-ю класу Людміла ўжо пайшла ў санаторна-лясную школу ў Ждановічах, дзе яна правучылася год. І падрабязней пра гэта яна піша ў цыкле апавяданняў шкельцы. Праз год дзяўчына з неахвотай вярнулася ў сваю школу. Сваю брудную школу. Так. Кажы, як ёсць. Брудную школу. І пасля 8-й класы Людміла сышла са школы. Яны разам з сяброўкай вырашылі абраць з магчымых прафесію сярэднеспецыяльных навучальных устаноў самыя прывабныя. І так Людміла скончыла аддзяленне архітэктуры Менскага архітэктурна-будаўнічага тэхнікума. Выбар прафесіі быў абгрунтаваны. Другой любов'ю пасля літаратуры Людмілы было маляванне. Яна хадзіла ў ізастудыю і нават хацела пайсці ў мастацкую вучэльню, але яе адгаварылі, маўляў, будзеш там маляваць птушак сваіх, і вы што далей? Ну, хтосьці малюе, і што далей? Хтосьці ж сядзіць у парку Горкага, карыкатуры на цябе малюе. Вось, можа, гэтым яе і напужалі. Людміла працавала ў канструктарскім бюро на гарызонце, тэхнікам-архітэктарам. Мама яе першая і самая цярплівая слухачка сваёй дачкі абзвонівала рэдакцыі, шукаючы, да каго можна звярнуцца, каб паказаць вершы, які Людміла пісала. І Людміла патрапіла да літаратурнага кансультанта газеты «Знамя юнасці» Владзіміра Нікляева, дзе ў 1983 годзе і дэбютавала. Нікляеў. Так. Аўтамат з газіроўкай і без таксама быў у тым самым спісе. І з 1986 па 87 гады Людміла вучылася на аддзяленні паэзіі літаратурнага інстытуту ў Маскве. Там жа у інтэрнаце сяброўка Людмілы аднойчы павяла знаёміцца з ейным земляком. Земляка яны не знайшлі, але, сустрэўшы паэта Яўгена Міклашэўскага, атрымалі параду, што калі якія праблемы ўзнікнуць, то знайсці паэта Віктара Шніпа. Пазней Людміла з Віктарам пазнаёміліся ўсё ж такі. Замуж ён яе пачаў клікаць падчас другой сустрэчы ўжо, і дзесьці праз паўгады яна згадзілася. Вітанкі, як цябе-то? Хадзем замуж. А чаму не? Віктар Шніп, ён таксама пісьменнік. Я ведаю гісторыю аб тым, што перад тым, як ажаніцца, яму выпісалі вялікую прэмію. І гэтая прэмія была ўсесавецкай, таму уручалі яе ў Тбілісі, дзесьці ў Грузіі, у Кутаісі. І ён туды паехаў і абяцаў ей тэлефанаваць кожны дзень. Так. Але незразумела, то ли алкаголь, які ў Грузіі быў Хаця тады быў сухі закон. Быў сухі закон, але сам Шніп пісаў, што ён быў п'яны штодня. Штодня, ну, конечно. Але, верагодна, у тыя гады ў Грузіі не тое, каб было шмат тэлефонаў. І таму ён не тэлефанаваў ёй амаль 2 тыдні, штосьці накшталт такога. І яна, канешне, ўжо ўся на нервах.
Таму што ну Хутка вяселле. ён прыязджае і на наступны дзень у них вяселле, а ён просто знікае на 2 тыдні. І яе маці супакойвала такая: ну нічога, калі што знойдзем цябе новага. Вось чыста грузінская гісторыя, так? Знікнуць перад самым вяселлем, не тэлефанаваць, упіцца. Адчуваецца сапраўдны грузінскі вайб. Вайб. Але ў добрым Сэнсе. так. У пары нарадзіліся сын Максім і дачка Вераніка. Затым Рублеўская перавялася на беларускае аддзяленне філалагічнага факультэта БДУ. Пра гэта нават трохі апісана ў аповесці «Пярсцёнак апошняга імператара». Скончыла яна вучобу ў 94 годзе. І, дарэчы, з 90-га года Рублеўская з'яўляецца членам Саюза беларускіх пісьменнікаў. Працавала яна загадчыцай аддзела крытыкі ў часопісе «Першасвет», загадчыцай аддзела мовы ў газеце «Наша слова». З 96-го года яна працавала ў аддзеле крытыкі штоднёвіка літаратуры і мастацтва, з 2002-го рэдактаркай аддзела літаратуры. А ў 2002 годзе разам са сваім мужам Віктарам Шніпам пры газеце літаратуры і мастацтва стварыла літаратурную суполку «Літаратурны квартал», які з цягам часу перарос у суполку маладых творцаў «Літаратурнае прадмесце», дзе Людміла з'яўляецца кіраўніцай. З 2003 па жнівень 2020 года яна працавала аглядальніцай аддзела культуры газеты СБ «Беларусь сёння». І з верасня 2020 года яна працуе ў газеце «Звезда» загадчыцай аддзела культуры. Так, дарэчы, яе дзеці, яны ж ужо дарослыя, і яны таксама дзесьці працуюць. І цікавы факт, яны абодва атрымаліся дужа таксама мастацкі поўныя, я б так сказаў. Яны абодва скончылі БГАІ, адзін з іх працуе таксама, працягвае працаваць у СБ «Беларусь сёння». Ён працуе, робіць штосьці накшталт ілюстрацыі для некаторых кніг, а яе дачка Вераніка, яна працуе дызайнерам інтэр'ераў. Ну, слухай, я не ведаю, як з такімі бацькамі не стаць творчым чалавекам, калі ў цябе абодва такім жа творчым чалавекам. Калі ў цябе нет здольнасці, ну, нет вось унутранага жадання пайсці па якосці такой галіне, пальцам гэта таксама не выдавіш. Жалаба. А яшчэ з цікавых фактах яе дачка Вераніка, яна калісьці ўдзельнічала ў саставе гурта. Альбо Фібі ён называўся, альбо Ф клічнік, Б клічнік. Яны прымалі учасць ва адборы нацыянальным на Еўрабачанне. То есть яна магла паехаць на Еўрабачанне, калі б яны перамаглі. Ва многіх інтэрв'ю яна ўзгадвае, што вялікім чалавекам для яе з пункта гледжання беларускай літаратуры быў Караткевіч. Так, ну і гістарычныя творы Рублеўскай крытыкі параўноўваюць вось з гэтымі мастацкімі ідэямі Караткевіча. Я б дадаў, што ты казала, што Караткевіч там напісаў сабе план на 78 тамоў. Ну, штосьці такое, 79 дакладна зараз не ўзгадаю. І ведаеш... Альбо 114 нават. Наадварот, у Людмілы Рублеўскай не тое, каб камусьці штосьці абяцала, але напісала столькі, што я зараз сиджу і такі... І вось яна напісала больш за 30 кніг. Так, больш за 30 кніг і зусім у розных жанрах. І гэта і дакументальныя працы адносна тых жа сталінскіх рэпрэсій. Потым яна казала, што жанры, якія звязаныя з гістарычным дэтэктывам, гэта больш штосьці накшталт адпачынку для яе ад дакументальнай працы. Яшчэ ў яе былі, канешне, вершы, не ў жоўтым шытку, таму што той яна спаліла. І, канешне, трэба нагадаць, што у яе былі нават дзіцячыя творы. Гэта кніжкі, казак, прыгоды мышкі Пік-Пік. Аднойчы, як гэта ўсё ўвогуле з'явілася, у яе начавала ўжо які раз яе сяброўка з Беластоку, паэтка. І яна неаднойчы чула гэтыя казкі ад Людмілы, і яна папрасіла, каб тая запісала іх для газеты беластоцкіх беларусаў Ніва. Ну і так казкі пра мышку Пік-Пік пачалі з'яўляцца ў друку і на радыё. І пачалі ўжо друкавацца потым асобнікамі. Я бачыў у яе інстаграме, што, дарэчы, яна перакладзена на якуюсь азіяцкую мову. То ли кітайскую, то ли японскую. Там былі іерогліфы такія, нібыта кітайскія. Ну што, да твору? Так, да твора, які мы сёння прачыталі. Авантуры Франціша Вырвіча.
Гэта не адна кніга, гэта серыя кніг з ужо 7, то есть амаль як не амаль, гэта як Гары Поттер па колькасці, але Людміла Рублеўская, на адрозненне ад Джоан Роўлінг, хоча працягваць гэтую серыю, наколькі я разумею, таму што яна атрымалася дужа папулярнай. Гэта раман пра, можна сказаць, шкаляра. Першапачаткова ў першай кнігі ён шкаляр. Франціша Вырвіча, гэта імя і прозвішча, каб вы не пужаліся. Ён нават не скончыў школу у першай кнігі, таму што яму там ёсць гісторыя таго, як ён з гэтай школы сышоў, альбо яго сышлі. Яго сышлі. Яго збеглі. І ён сустракае у лесе якогось чалавека, які яго падзывае, і такі: грошы ёсць? Ён кажа: ёсць, аддае шылінг, што многа ў гэтым міры, і яму аддаюць слугу. А слуга — гэта вялікі такі вучоны дзед, карадзед. Я не ведаю, сколькі яму гадоў там. Ну, мне падаецца, што ён такі лекар. Зусім стары. Ён дужа свядомы вучоны. Давай так, чалавек з досведам. Чалавек з досведам, так. І ён, гэты бедны лёднік. Ну, лёднік — гэта прозвішча, гэта доктар з Полацку. Быў трамей лёднік. Так, ён дужа таленавіты, дужа разумны, але жыцця яго трошкі пабіла, таму што ён усё сваё жыццё верыў у навуку і стварэнне філасофскага камня. У яго гэта нібыта атрымалася, але не так, як ён жадаў. Ён пазычыў дастаткова многа грошай у розных людзей, каб зрабіць вось гэты эксперымент, лічачы, што калі ён будзе паспяховым праз філасофскі камень, ён будзе маць дужа многа золата і раздасць усе свае дахі. На жаль, такога не адбылося, і ён стаў слугою чалавека, у каго пазычыў больш усяго грошай. Але таго ён задаўбаў таксама дастаткова хутка, і той вырашыў прадаць яго першаму сустрэчнаму за любыя грошы. Так, два нашых галоўных героя пазнаёміліся адзін з одным, гэта нібыта наша завязка сюжэту, і далей іх чакаюць, дастаткова неверагодныя прыгоды нават на працяг толькі першай кнігі. Далей распавядаць не бачу сэнса, вы ўсё самі можете прачытаць, там дастаткова цікава. З выбітных асабістасцей трэба пагаворыць пра свет і пра жанр. З аднаго боку, у нас ёсць вось такой нібыта рэальны свет, Рэч Паспалітай, 1759 год, Сапегі, Радзівілы, Багінскі, а з іншага у нас ёсць штосьці, што прынесла Рублеўская як аўтар. Напрыклад, механічны павук па схемах Леанарда да Вінчы. У нас ёсць страчаныя храмы, страчаныя артефакты. І гэта ўсё мне настолькі нагадвае ДНД як жанр, што мне было дужа цікава, нягледзячы на тое, што гістарычныя вось такія дэтэктывы — гэта 100% неулюбёны мой жанр. Так, ты ведаеш, што такое ДНД? Не, я не. Распавядаю ўсім. Калі вы такі ж вар'ят, як я, і вы Альбо такая ж кансерва, як я. Калі вы палюбляеце настольныя гульні, вы, верагодна, пра гэта чулі. ДНД — гэта канцэпцыя Dungeons and Dragons. У чым яе прынцып? ДНД — гэта настольная ралевая гульня, у якой вы можете абраць сабе персанажа, і вы будзеце ствараць вось гэты фэнтэзійны свет разам з майстрам, які будзе весці вашу гульню. Напрыклад, у вас ёсць якраз завязка, хай будзе вось Францішак Вырвіч і лёднік. І вы можете абраць аднаго з гэтых двух персонажей, а далей вы будете будаваць сваю гісторыю адносна таго, як вы хаце паступіць. Усе ваши дзеянні будуць пераварацца кубікамі, вы будете іх кідаць, і калі у вас выпала больш за, там, напрыклад, якуюсь колькасць, якая патрэбна для таго, каб стварыць то или іное дзеянне, вы будете паспяхова ісці далей. Калі не, у вас, напрыклад, калі вы спрабуеце атакаваць дракона, вілка воткнецца ў нагу. Такое таксама бывае. Гэта дастаткова прыгожая, але дастаткова доўгая гульня, якую я часткова полюбляю, калі ёсць магчымасць, калі ёсць час. Павяртаемся да нашага твору, і ён з пункта гледжання сюжэту прапісан добра. То есть у мяне няма ніякіх пытанняў. Для мяне гэта кніга ўспрымалася як кніга для падлетка, то бок мне было класна яе чытаць гадоў у, не ведаю, 12-14, плюс-мінус, можа, нават раней. Зараз мне было часам цяжкавата, таму што хуткая смена падзей была часта. Мне прыхадзілася перачытваць і выісківаць тыя сказы, дзе ўсё змянілася. У цябе ёсць вось гэтая праблема. Мне з падзеі да падзеі патрэбен паміж імі прамежак нейкі такі, які распавядае, што вось зараз будзе змена падзеі. А там усё вось
Вось Там так там во. працуе ўсё хутка, і мне гэта якраз падабаецца. Але для мяне гэта ўсё ж такі ўспрымалася як кніга для падлетка. То бок усю гэтую серыю, калі, не ведаю, падлетак перачытаў уже ўсе гэты «Уладальніка пярсцёнка» і «Гарры Поттера», вось пара ці «Авантуры Пранціша Вырвіша» сама то, мне здаецца. Але Клас. таксама я тут трошкі не згодзін, і тут у адваротны бок спрацавала тое, што Рублеўская пісала гэту історыю так, як ёй падабаецца, таму што, напрыклад, я зачытаю цябе адзін з сказаў, які я не ўпэўнены, што ён можа быць у кнігі пра падлеткаў. Яны падчас оргій сцябалі адзін аднаго бізунамі, утыкалі ў целы голкі. Не тое, каб я быў ханжой, але калі я разумею, што ка мне падыдзе там 11-12гадовае дзіця і спытае, што такое оргія, я не знайду, што адказаць там першых хвілін 5. То бок з размовамі з дзецьмі ў цябе будуць праблемы. Глядзі, Ну, калі... гэта, ведаеш, як такая невялічкая сцэна пацалунку. Ну, Ну, ты... амаль Ну, пацалунку. ты параўнала оргію і пацалунак. Ну, Ну, у сэнсе, вось гэта вось першы, Подожди, ты самы першы. давай я абгрунтую сваю пазіцыю. Я не супраць там размовы пра секс, пра тое, як пачынаюцца стасункі, да чаго яны могуць прывесці, але оргія — гэта не класічны прыклад стасункаў. Не, гэта можа быць першая рэч, з якой у цябе з тваім дзіцяці пачнецца размова. Ну так, і не ўсе, окей, тое, што не ўсе гатовыя да размовы, гэта якраз праблема, але, ну, пачынаць размову пра песцікі і тычынкі з оргіі, ну, нібыта не самае такая... Адразу. Да, адразу. Ёсць яшчэ невялічкае пытанне адносна факт-чэкінгу. Гэта калі ўжо лезць у, як гаворыцца, у дробязі. Напрыклад, тэкст у нас напісаны пра падзеі 18 стагоддзя, пры гэтым узгадваецца Фауст, якой быў напісаны на пачатку 19 стагоддзя. Альбо, напрыклад, узгадваецца фраза Вальтэра, што ён гатовы аддаць жыццё, каб ягоны вораг мог свабодна выказваць свае меркаванні. Але гэта таксама фраза, хутчэй за ўсё, не Вальтэра, гэта фраза, якая была ўжо узгадана пасля яго смерці ў біяграфіі, якая напісала адна аўтарка, і яна казала, што гэта больш такая мастацкая фраза. І зразумела, што гэта ўсё такая духата «адчыняйце вокны», але яна з'явілася не проста так, а з-за таго, што сам тэкст Напісаны не спецыфічнай мовай, але трошкі складанай. Калі я яго чытаў, у мяне было адчуванне такое, нібыта я прыйшоў да ангельскага тэксту, у якім выкарыстоўваюцца словы вось якраз для IELTS. Сінонімы самым звычайным, там, very bad, awful. Не very good, а fabulous. І тут у мяне з'яўляецца трэцяе пытанне адносна мэтавай аўдыторыі. Калі гэта падлеткі, то, верагодна, мова магла быць лягчэй, таму што не кожны чалавек у 12 гадоў можа ведаць такія словы. Окей, ён можа іх загугліць, зразумела, але нават не заўсёды ў мяне гэта атрымлівалася з першай спробы. Калі гэта ўсё ж такі для людзей больш дарослых, з больш такім вялікім узроўнем мовы на C80, тады трошкі незразумела адносна сюжэтнай частцы і наратыўнай частцы. Яна, як казала ўжо Наста, нібыта больш падлеткавая. Ну, яшчэ у мяне гэта крыху не канекцілася паміж сабой, таму што тэкст сам агулам тэкст дастаткова проста напісаны простай мовай, правда, без нейкіх заварочаных сказаў, там, без фразеалагізмаў, чагосьці такога, але нібыта бралі нейкае адно слова, шукалі яго ў слоўніку, ці можна нейкім сінонімам яго замяніць, які не ўсе ведаюць, як я, напрыклад, у сваёй паўсядзённай жыцці ўжываю слова замест балкон гаўбец, і мне гэта падабаецца, і ў мяне шмат хто перазапытвае, што. Вось, і тое ж самае там, што нейкае адно слова дастаткова простае, ўжываючыся ў паўсядзённым жыцці, замянілі вось на нейкі сінонім, які не ўсе ведаюць. Давай, каб мы не былі вось такімі галаслоўнымі, я проста зачытаю некаторыя словы. Схізматык, хаўрус, фанаберысты, цізорык, свідраваў, паюк, І гэта не павук. цівасць, буяж. Ну вось.
Я разумею, што частка гэтых слоў я не ведаю з-за таго, што гэта словы таго часу. Я ўжо гэта казаў. Ну, таму што мы іх проста зараз не ўжываем. Можа, мы ведаем, што гэта такое, але мы проста не ўжываем. Нібыта незразумела, як вось праходзіць праз гэтую мову. Напрыклад, вось для мяне, для такого дурніца, які не валодае мовай ідэальна. Ну, дастаткова цікава, так. Але, ну, гэта, мабыць, яшчэ і штуршок у бок таго, каб паляпшаць сваю мову і не проста слоўнікавы запас свой папаўняць, а каб і выкарыстоўваць гэтыя словы, каб выглядаць больш фанабэрыстым на фоне... Нет, пагадзіце, заменю слова «фон». Каб выглядаць больш фанабэрыстым на аснове іншых простых беларусаў. Вось, дарэчы, Калі вы проста, я з вамі, а вы, вось гэтыя людзі... Фанабэрыстыя людзі, можаце схадзіць да іншых фанабэрыстых асоб і разам... Да нібыта, ведаеш, калі б гэтая бедная няшчасная беларуская мова была распаўсюджана, і вось якраз патрэбна была ўжо селекцыя паміж тымі, хто яе ведае добра і хто яе не ведае добра, окей. А зараз ствараць вось гэты ўзроўні, калі ты не можаш пагаворыць з чалавекам за таго, што ён фанабэрысты. Слухай, а з іншага боку, як ты будзеш штосьці паляпшаць, калі ты заўсёды будзеш сядзець на гэтым банальным нізкім узроўні базавым? Давайте мы асвоім базавы ўзровень, а потым пойдзем далей. Да фанабэрыстага? Яшчэ наконт пытання вось гэтага страчвання словаў. Мы з табой аднойчы ўжо размаўлялі, што калі пераходзіш на беларускую мову, ну, сэнсе, окей, давайте так. Мы ўсё сваё жыццё размаўлялі на рускай мове. Як і ўсе звычайныя беларусы. Ну, і большая частка людзей, верагодна, так. Мы не можам казаць за ўсіх, але... Так, мы перайшлі на беларускую мову, і калі пачаў наш мозг думаць ўжо напалову на іншай мове, у нас з'явілася праблема, мы пачалі забывацца на некаторыя словы. У мяне пачалася праблема, я ўжо не магу так яскрава і так поўна размаўляць не на рускай, не на беларускай мове. У мяне пайшоў такі ступар з двух бакоў чамусьці. Ну так, гэта такая праблематыка. Кагосьці гэта можа спужаць, што вы атупелі, але не, гэта мозг ваш проста перастрайваецца, і трэба яго вось наконт таго, каб уводзіць новыя, больш складаныя словы у лексікон, каб ісці далей і выцягваць сябе з базавага ўзроўню. Ну, вось гэта яскравы прыклад паміж мной і Настай, людзьмі, якія перайшлі да беларускай мовы ў розныя моманты, і мы сутыкаемся... То есть зараз я сутыкаюсь з тым, што Настя пабачыла і перайшла раней. То есть, напрыклад, я на этапе таго, што я хочу проста размаўляць асэнсавана, без праблем, і ў тым жа тэмпарытме, хаця б як я размаўляю на іншых мовах. А не заўсёды гэта, на жаль, атрымліваецца, і некаторыя з вас пісалі ў каментарах, што мы жадаем больш дакладную мову, больш яе высокі ўзровень, і, на жаль, верагодна, пакуль я ў гэтым праекце, гэта не пра наш праект. Таму што ўсё роўна я хочу выказваць сваё якоісь меркаванне, і не заўсёды гэта атрымліваецца з першага разу, альбо дакладна па-беларуску. Наста же перайшла ўжо на іншы этап, калі ты хочаш... То есть рабіць на гэтай мове і больш такое якаснае. Як зразумець, што ты ўжо больш-менш перайшоў на нармальны ўзровень валодання мовы, калі ты можаш на гэтай мове спрачацца, хоць неяк. Калі я толькі перайшла на беларускую мову, я не магла ні з кім спрачацца. Вось калі я злуюся, прямо мне трэба выказаць сваю кропку меркавання, і ў мяне ўсё ступар, мне хочацца перайсці назад на рускую, канешне, каб высказаць усё, што я думаю пра гэтага чалавека, але ў мяне гэта не атрымлівалася, і мне прыходзілася сябе супакойваць. Вось пераход на іншую мову навучыў мяне больш быць спакайней. Але калі мой слоўнікавы запас папоўніўся, я навучылася сварыцца на беларускай мове, і раблю гэта цяпер таксама якасна, як і на рускай, так. І дзякуй Людміле Рублеўскай за тое, што яна падсвяціла тое, што я не тое, каб эрудзіраваны ў межах беларускай мовы. Это окей, і зараз я ведаю, што мне трэба ісці далей і паглыбляцца. І ў гэтым сэнсе ты правая. Але з іншага боку, я разумею, што я не хочу спаборнічаць з кнігай, я хочу яе проста разгарнуць, прачытаць і атрымаць насалоду ў некаторыя моманты. Канешне, ёсць кнігі, якія ты адчыняеш для таго, чтобы падумаць
Ёсць кнігі, якія ты адчыняеш для таго, чтобы стаць лепей. Вывучыць мову. Але ёсць кнігі, якія ты адчыняеш проста для таго, каб атрымаць насалоду. І нібыта фэнтэзійныя творы для мяне вось заўсёды былі вось гэтым востравам, на якім я магу быць у бяспецы. І тут мне нібыта такі: вось гэта, што там, рамфей мне ў бок. Рамфей гэта якраз адзін з артэфактаў, якія яны спрабуюць здабыць на працягу ўсяго першага твора. Аванцюра Франціша Вырвіча дужа класны твор, калі ёсць тое, што цябе закране і зачэпіць у гэтым тэксце. Не хвалюйцеся, вы можаце нават прапусціць першую частку да першай главы, гэта якісьці ўступ, таму што ён мяне трохі адштурхнуў. Я не чытала яго. Я чытаў, ён якраз апісвае, хто такі вось Франціш Вырвіч. Значыць, ты чытала. Я просто думала, што гэта ўжо частка першая. Не. Вот просто перайдзіце да першай главы і пачніце чытаць. Вам будзе дастаткова, там трошкі ўжо больш лёгкая мова, і ён больш такі сфарміраваны, як наратыўная гісторыя. І вось ад яго прачытайце там першую главу і зразумееце, ці хацеце вы працягваць ці не. Калі ён вас зачэпіць, у вас яшчэ 6 кніг наперадзе, а можа нават будзе болей, пакуль вы дачытаеце. І гэта класная беларуская такая гісторыя. Калі не, не атрымалася. Такое тоже здараецца, не ўсе кнігі нам падыходзяць, як не ўсе людзі. Што наконт парад? Калі вы любіце падобныя гістарычныя раманы, першае, што прыходзіць у галаву, каб прачытаць, гэта, канешне ж, Дюма. Александр Дюма, французскі пісьменнік. Не пераплутайце з Дюнай. Так. Яго творы «Граф Монте-Крісто», якім я упівалася тыдзень, памятаю, пакуль чытала яго калісьці. Канешне ж, «Тры мушкецёры», «Чорны тюльпан», «Каралева Марго» і гэтак далей. То бок, вось гістарычныя раманы, якія ён пісаў, дужа крутыя кнігі, творы. Асабліва «Граф Монте-Крісто». Калі вы чыталі, вы разумееце, пра што я. Што наконт гістарычных раманаў беларускіх, калі так раптам атрымалася, што вы ўсё яшчэ не прачыталі «Дзікае паляванне караля Стаха», яго раю, «Каласы пад сярпом тваім», таксама круты гістарычны раман, шмат праўдзівых гістарычных зведак. Гэта ўсё Караткевіч, калі што, Владзімір Караткевіч. Дужа цікавы сюжэт. Таксама шмат новых словаў, але не настолькі шмат, як у Рублеўскай. Калі вы полюбляеце вось якраз той прыём, калі палову тэкста вы не разумееце, канешне, ёсць Быкаў. Толькі ў яго так, не гістарычны раман, а хутчэй ваенны. В сэнсе гістарычны, але не настолькі далёка гістарычны, як мы прызвычаліся гэта ўспрымаць у беларускім светапогляду. Я, як заўсёды, даю парады адносна сацыяльнай праблематыкі. Сёння ў нас гэта разуменне беларускай мовы, валоданне ёй на высокім узроўні. І мне хацелася бы дадаць нават не толькі тое, што датычыцца да беларускай мовы, а ў цэлым, як мова можа нас адлюстроўваць. Гэта першапачаткова і фільм, і кніга «Стіл Эліс», «Усё яшчэ Эліс». Гэта гісторыя пра якраз жанчыну, якая была лінгвістам, і ў якісь момант у яе пачынае развівацца балезнь Альцгеймера. І яна пачынае забываць усе словы. Яна перастае сябе усвядомліваць, таму што яна заўсёды будавала свой падмурак на разуменні цяжкіх тэрмінаў. І я б яшчэ дадаў да гістарычных дэтэктываў такіх, гэта тое, што я чытаў у дзяцінстве, і я полюбляў гэта ўсім сэрцам. Гэта Дэн Браун. Дужа класны выбітны аўтар, распавядае розныя гісторыі і ўключае у свае кнігі гісторыю эпохі адраджэння. Пры гэтым робіць класны, якасны дэтэктыў, таму дужа раю.
І на гэтым мы сканчваем абмеркаванне Людмілы Рублеўскай, нашай сучасніцы, якая 100% вартая на тое, каб мы пра яе казалі. Шчыра дзякуй, што праслухалі гэты выпуск да канца. І калі вам спадабалася, падтрымайце нас адзнакамі на платформах Apple Podcast, YouTube, Яндекс.Мьюзик, пакіньце свае каментары альбо падзяліцеся выпускам са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа прасоўванню падкасту ў масы і як мага большай колькасці людзей даведацца пра цікавосткі беларускай літаратуры. Таксама падтрымаць нас вы можаце праз Patreon і Boosty. Гэтыя грошы пойдуць на развіццё нашых праектаў і слоўнік беларускай мовы для мяне. А яшчэ у нашага падкасту ёсць TikTok і Instagram. Вы з лёгкасцю знойдзеце старонку праз пошук па слову умоўныя кірыліцай альбо лацінкай. З вамі былі Наста і Кірыл. Усім шчаслівай і не забывайцеся на беларускую літаратуру. Яна таго вартая. Умоўныя